Рак з'яўляецца не толькі праблемай аховы здароўя. Ён мае маштабныя сацыяльныя і эканамічныя наступствы. Гэта глобальная эпідэмія, якая можа закрануць чалавека любога ўзросту з розным узроўнем даходу з любой краіны свету. Самай распаўсюджанай паталогіяй сярод жанчын з'яўляецца рак малочнай залозы, які можна выявіць на ранніх стадыях. Программа работает на базе искусственного интеллекта, исследует рак молочной железы на ранних стадиях. Большой акцент мы делаем именно не на город, скорее всего, наверное, будем делать на регионы отдаленные, потому что именно там основная проблема – это кадры, исследования, ну и население. Просто пропускная способность врачей, их возможность не позволяет обработать всю ту информацию, которая им предоставляется. Программа наша является вспомогательным инструментом. Ну, опять-таки, повторю, никогда не буду употреблять фразу, что это заменяет врача, она дополняет его. Платформа, у якой няма аналага ў краіне. Штучны інтэлект хутка і дакладна вызначае ўтварэнні, у тым ліку злаякасныя. Пакуль медык вывучае здымак, камп'ютар з разумным софтам робіць дзясяткі заключэнняў аб стане пацыентак, якіх пры неабходнасці накіруюць да анколага. Зараз праграму тэсціруюць у 4 медустановах Гомеля. Даследавана больш за 1000 жанчын. Программа у нас с начала ноября месяца. Нам очень помогает программа, так как она оптимизирует наше время, улучшает точность исследований и уменьшает вероятность ошибок. Программа очень нужна для того, чтобы она оттягивает на себя все рутинные исследования. Да? Для оставшееся время доктор может уделить внимание более диагностически сложным случаям. Искусственный интеллект у нас обрабатывает в течение пары секунд. Человеку для этого исследования нужно минут 10-15. Профілактика раку і павышэнне якасці жыцця пацыентаў з анкалагічнымі захворваннямі з'яўляецца важным прыярытэтам дзяржаўнай палітыкі. Для жанчын старэйшых за 50 гадоў урачы рэкамендуюць праводзіць такія абследаванні штогод для выяўлення хваробы на ранніх стадыях. Асабліва актуальная новая распрацоўка для рэгіёнаў, якія пацярпелі ад катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Велізарны плюс выкарыстоўваць яе можна не толькі ў стацыянарных умовах, але і пры працы мабільных мамографаў. Яшчэ адзін бонус распрацоўкі – ён не залежить от санкций и гарантует технологичную незалежность Беларуси. Мы ни в коем случае не ставим задачу перед собой заменить врача. Мы ставим задачу усовершенствовать его работу, в какой-то степени ускорить эту работу, для того, чтобы как можно большее количество людей смогли пройти исследования в максимально короткие сроки и тем самым усовершенствовать качество оказания медицинской помощи. И это очень знаково на самом деле, поскольку главой государства было отмечено, что будущая пятилетка будет посвящена качеству. Кроме этого, в ходе его поездки в Арабские Эмираты была красной линией тема искусственного интеллекта, нейронных сетей, разработки этих направлений. И, конечно же, крайне важный компонент, что это собственная разработка. Она сделана на мощностях, которая находится здесь, в Беларуси, в городе Гомеле, в частности. Рак сёння не прысуд. Доказано, что при выяўленні пухлины на ранних стадиях магчыма паспяховае лячэнне и полная поправка. А дзякуючы штучнаму інтэлекту вынікі даследаванняў становяцца больш якаснымі і хуткімі. Праграмісты ўжо ўлічылі заўвагі і рэкамендацыі, якія паступілі ад медыкаў. На будучыню плануюць пашырыць магчымасці платформы. Яна зможа шукаць захворванні ў іншых органах і аналізаваць дадзеныя пасля МРТ, флюараграфіі і астатняга дыягнастычнага абсталявання. Галина Кустачова пры падтрымцы СТБ.